Усім прывітанне. Сёння ў нас нядзеля 19 траўня і сёння чарговы выпуск, ужо 5 новага праекта, які называецца «Беларуская Амерыка». Сёння ў нас 5 выпуск. І мы пагутарым, распавядзем вам, як беларусы святкуюць купалле ў Паўночнай Амерыцы, у США і ў Канадзе. Мяне зваць Надзея Нортон, я аўтарка і гэтага праекта, і сёння буду таксама як і размоўцай, так і вядоўцай. А зараз я бы хацела прадставіць маіх суразмоўцаў. Вітанкі, дзяўчаты, у нас сёння дзве Алены. Алена з Нью-Йорка, з США, прывітанне. І таксама Алена Лявонченка да нас далучылася з Таронта, з Канады. Вітаю, Надзя, Алена, прывітанне. Так, я думаю, што, можа быць, крышку пазнаёмімся, і разам са знаёмствам такое адразу вам пытанне. Крышку пра сабе проста распавядзіце, і ўвогуле, як для вас пачалася купальская традыцыя, і дзе? Алена з Нью-Йорка, калі ласка. Дзякую. Маё першае купалле адбылося ў 2000 годзе. Позвонила наша знаёмая Валя і сказала, хацела ладзіць купалле. І мой тады яшчэ не муж, тады яшчэ хлопец знаёмы, запрасіў разам нават не адсвяткаваць, а арганізаваць, памагчы арганізаваць. Мы паехалі ў беларускія мясціны высока ў гарах, далёка ад горада Нью-Йорка, в штаце Нью-Йорк. Пазнаёміліся там з іншымі беларусамі, на беларускіх землях рабілі першае купалле. Я тады яшчэ была зялёнай, шмат не ведала, гэта было самае першае купалле ў маім жыцці. Я была рускамоўная пераважна, і на мяне гэта зрабіла вялікае ўражанне. Мы вельмі зацікавіліся і неўзабаве пажаніліся. І вось ужо 24 гады запар, ковід мы там трошку прапусцілі, але так штогод, штолета робім купалле, таму для нас гэта свята асабістае. Не проста таму, што это для беларусаў свята кахання, а гэта яшчэ і свята кахання нашай сям'і, нашага шлюбу. Вось гэта пачатак называецца знаёмства. Гэта сапраўды на ўсё жыццё і на сям'ю. Здорава. Дзякую, Алена, што падзялілася. Так, Алена Лявонченка, як у цябе гэта ўсё пачалося? Мне пачалося ў маёй роднай вёсцы на Краснапольшчыне, в Беларусі. Я была маленькая, але я памятаю, што купальскую ноч трэба было не спаць, вартаваць свой гарод, вартаваць свае вароты, лаўку, бо абавязкова што-небудзь у цябе скрадуць, перакуляць, вытапчуць у бабулі гуркі, там, клубніцы. Вось дакладна я памятаю, што трэба было не спаць, і ноч была вясёлая, уся сям'я не спала. Але калі сур'ёзна, уже такое купалле, як абрад, як традыцыя для мяне пачалося ў Канадзе. Я приехала в Торонто в 2008 годзе і першы раз потрапіла на наше беларускае купалле у цэнтры адпачынку Слуцак. Это 300 кіламетраў на поўнач ад Торонто. Вось як Алена сказала, таксама там лясы, скалы прыгожыя, возера, вельмі маляўнічыя мясціны, такія канадскія, як на буклетах пра Канаду, дзікая прырода, прыгажосць. І вось у 2009 годзе я першы раз туды потрапіла, і гэта было арганізована фолк-гуртом «Яваровы людзі». Гэта дзе я першы раз побачила, што ёсць на самай справе песні. Я не ведала, што купалле трэба нешта спяваць. Я ведала пра вогнішча, пра скокі, вот пра это все вясёлае такое «гэй!». Але вось пра песні менавіта і пра больш такія абрады глыбокія я не ведала. Для мяне гэта было вельмі вялікае адкрыццё, і з той пары вось уже атрымліваецца колькі 13-14 год я удзельнічаю, дапамагаю арганізоўваць і правадзіць. Здорово, так, теперь моя чарга. Я з Менску, поэтому для мяне, конечно, купалле, то бок я ведала, што, ёсць такое свята. І ў Менску гэта, конечно, збольшага, такое даволі масавае, былі нейкія гулянні, я б сказала, з элементамі купальскімі. Вогнішча, можа быць, карагоды, і я памятаю, што мне заўжды чагось не хапала, то бок туды вельмі цягнула, то бок все хацелі трапіць на купалле, але потым, это все такое даволі такое, попсовае, што ли, то бок і было гэта ўнутрана нейкае адчуццё, што нешта не тое, што дакладна
як бы я уже даведалася ва ўніверсітэце, бо я па спецыяльнасці этнолог, этнограф, вось. Ну, але зноў-такі гэта было ўсё з кніжак, і неяк, ну, вот, не траплялася так, чтобы вот трапіць на такое, ну, вот, сапраўднае купалле. Вось, мы рабілі штосьці кшталту на раскопках, на этнаграфічнай практыцы, ну, але зноў-такі, вот, напэўна, самае вялікае ўражанне, вот як і на цябе, на Алену, гэта, конечно, калі я прыехала ў Нью-Йорк. Вось, тады вот, Алена, мы з табой пазнаёміліся. Гэта, здаецца, быў 9 ці 10 год. Вось, Валентина Якімовіч, Валя, прывітанне, запрасіла мяне на купалле, і я проста не магла паверыць сваё шчасце. Вось, што я, дзесьці пад Нью-Йоркам будзе купалле. І Валентина тады паспела, падаравала мне строй. І, конечно, тое, што я пабачыла, на мяне, ну, такое ўражанне зрабіла. Я, ну, до гэтага часу вот памятаю ледзь не кожны момант, потому что у меня просто перакуліўся свет, вот, што вось беларусы ў такой колькасці прыязджаюць там на гэта пэўнае месца, там уже бачна намоленая свая паляна, все там робіцца зранку, ну, бо мы прыехалі зранку, ну, чтобы это все паспець зрабіць, вось, ну, і, конечно, гэта уже была зусім іншая атмасфера, і я тады, ну, я лічу, што вот тады я ўпершыню трапіла на такое сапраўднае купалле на Нью-Йоркшчыне, так сказаць, за што вельмі ўдзячна і Валентине Якімовіч, Алена, тваёй сям'і, ну, увогуле, хто спрычыніўся да гэтага, там, і Крупнік. І з тых часоў я памятаю, што ў меня з'явілася мара. Ну, тады я яшчэ не ведала, што я буду жыць у Каліфорніі, і ўвогуле, што я буду жыць у ЗША, але потым, ну, у меня вот настолько это моцна засела, і калі я ўжо пераехала, то я вельмі хацела гэта зрабіць тут, вось. І у выніку мы потым зрабілі, але пра гэта мы пазней пагаворым. Так, значыць, у меня тут да вас ёсць шэраг купальляў, да? Шэраг пытанняў. Што на ваш такой погляд, на такое адчуванне, у чым таямнічасць купальскага свята і чаму яно такое прыцягальнае для беларусаў? Хто хоча першы? Неважно. Хорошо, выкликаю. Алена Лявонченко, калі ласка. Я как раз захотела поднять руку. Я думаю, что, ну, не здарма ж его называют самым галоўным святом во всех этнографичных книгах и фильмах, и все, куда ты не возьмись, повсюль пишут, что это галоўнае свято было для белорусов. Ось оно и засталося. И я думаю, что люди, далеко не все з майго досведа усведомляюць. Вось гэта дзіўна, што калі ты пачынаеш капаць, чытаць, даследаваць, ты разумееш, вау, гэта сапраўды вельмі старажытна, гэта, ну, ідзе каранямі в індаеўрапейскую традыцыю, гэта пра сонца, пра жыццё, пра агонь, пра ваду, пра все стыхіі, пра чалавека, які ў гэтых стыхіях жыве. І вось вельмі цікава назіраць, калі ты людзям пачнеш задаваць вопросы, пытанні, ніхто гэтага так вот не усведамляе, але нейкім чынам гэта все адчуваюць. І вот цяжка людзям выразіць, яны будуць там штосьці гаварыць, што вот я памятаю, бабуля, дзядуля, там мы малыя ў вёсцы, або ну гэта ж важна, у нас там было. Але потым, вось як ты, Надзя, сказала, прыязджаюць, і это ўключаецца, і не трэба словаў, што вот людзі трапляюць. Мне здаецца, што это прырода, это магія прыроды, і нейкім чынам нават гарадскія людзі, вельмі многія, не все, але вельмі многія, яны в эту магію могуць уключыцца. То есть для мяне гэта, што в Беларусі, нягледзячы вот наколькі там атрымліваецца 3-4 паваенных пакаленні людзей збольшага ўжо гарадскіх, але это вельмі захапляльна, дзіўна, цікава, што гэта памяць, сувязь з прыродай, яна застаецца, і, можа быць, у паўсядзённым жыцці людзі пра яе не думаюць, але слова купальня, яно чык, включае гэта ў галавах, людзі пераходзяць у зусім нейкі іншы рэжым і хочуць да гэтага спрычыніцца. У мяне няма глыбокіх навуковых тлумачэнняў, але вось то, што я назіраю, это на то, што на вот адзін гэты дзень, адну гэтую ноч людзі пераключаюцца ў зусім іншы рэжым, і гэта вельмі здорава назіраць заўсёды. Ну так. Алена, ёсць свае меркаванні на гэты конт? Упэўнена, што ёсць.
Я згодна з Аленай, што гэта прырода, наша беларуская прырода, беларуская на Беларусі, тут у Паўночнай Амерыцы таксама, але людзі з горада прыязджаюць, яны выключаюцца. І нават не на самую кароткую ноч года, а вось на пару дзён яны забываюць пра свае клопаты жыццёвыя, штодзённыя будні, яны выключаюць тэлефоны, і яны проста адпачываюць и очищаются душой и телом, яны очищаются огнем и водою, яны наполняются энергией на целый год. Ну и вельмі важно дадаць, что гэта кульминация, самый росквіт природы, самая гарачыня летняя пасля холодной зимы, пасля весны, калі все распускаецца, і вось уже нарэшце прыйшло самае гарачае лета, зараз уже будуць ураджаі, і таму яшчэ, можа, людзі напаўняюцца такой энергіяй. Але моя мама заўсёды казала, гены пальцем не заткнеш. Рано альбо позна тебе пацягне да беларускасці, і тебе пацягне да сваіх традыцый, да беларускай справы. І вось яно сапраўды так цягне, і яно вельмі вабіць. І я думаю, што людзі, которые приезжают на наши купали, больш за все для нас вельмі важна перадаць гэтыя веды, перадаць гэты сімвалізм, а для іх гэта атрымаць. І як вы сказалі, Алена, што яны уезжаюць з купалі уже з пэўным разуменнем, з пэўным глыбокім такім асэнсаваннем, што гэта за свята. Можа, не до конца, але ў перабольшасці так. І тады уже приезжаете, мы заўсёды кажам, галоўнае приезжайте. Самое важное, что вы можете рабіць, это просто приезжайте, долучайтеся кожны раз. Мы для себе не робім. Нас не двое, не трое, нас великая грамада, і нам прыемна, калі людзі приезжаюць, цікавяцца сваёй спадчынай. Ну, я, калі можна, яшчэ дадам, што вось гэты аспект, што гэта не сямейнае свята, не такое, не радавое, а гэта сапраўды раней было, як уся вёска, колькі б там не было людзей, збіраліся. І гэта вот рэдкае свята, калі збіраюцца ўсе. І вы ж ведаеце, што беларусы звычайна, як у нас заўсёды, дзве царквы, там две партыі, два прэзідэнта, не ідучы ў палітыку, але вось купальня гэта адзінае выключэнне. Это таксама цікава назіраць, што ўсе згодныя быць разам, усім наадварот падабаецца, што мы разам. Это адзін гурт, і чым больш людзей, тым мацней атрымліваецца энергія, тым больш усім падабаецца. Вось гэта для мяне таксама магія, што на одну ноч людзі забываюць, што вот сям'я, все жывуць далёка ў розных гарадах, у кожнага там няма часу сустрэцца, а тут менавіта людзі едуць сустрэцца і адчуць сябе адной вялікай грамадой. І вот правильно Алена сказала, што першы раз многія людзі не ведаюць, чаго чакаць, але калі яны уже адзін раз гэты дух адчулі, вот што такое сапраўды быць разам, не просто сабрацца на нейкі там фестываль, папіць піва, там паслухаць рок-музыку, а вот ты збіраешься з пэўнай мэтай правесці гэты абрад, ну, як бы далучыцца да нечага такога высокага, свайго нацыянальнага. Это сапраўды, вот з Аленай пагаджуся, што гэта людзей мяняе. І уже наступныя людзі, наступныя разы, калі людзі прыязджаюць, ты бачыш, яны прыязджаюць ужо як бы настроеныя, падрыхтаваныя, і для іх это становіцца не проста прыехаць пабавіць час, а яны свядома удзельнічаюць у пабудове гэтай атмасферы, энергіі, абраду. Это таксама вельмі цудоўна назіраць кожны раз. Так, І гэта свята вельмі сямейнае. На купалі заўсёды ёсць кожнаму роля. І старыя, і малыя удзельнічалі, цэлай вёскай збіраліся. Нават песні спяваецца, хто не быў на купалі, таго там то і то, як вы кажаце, агароды трэба пільнаваць, бо як што, дык абавязкова хтосьці штосьці зробіць, калі не прыедзе. Ну, нават думкі такой не было, каб хтосьці не прыйшоў на купалі. Усё вёскай святкавалі. Старыя варяць крупнік, хлопцы робяць вогнішча, зносяць хмызняк, там дрэвы, трэскі старыя, дзяўчаты ўпрыгожваюць кола, робяць вяночкі. Вось кожнаму ёсць справа, кожнаму ёсць роля, кожны прыдатны. І таму святкавалі па-сямейнаму цэлай вёскай, цэлай грамадой. Так, да, я згодна. Вот мы, атрымліваецца, ў гэтым годзе тут у Каліфорніі, у Санта-Крузе, да, то бок это, ну, адносна недалёка Сан-Францыска, уже 4-й год запар будзем святкаваць купалле, потому что я шукала месца і такі яго знайшла. Ну, бо тут вельмі моцна ускладняецца сітуацыя з вогнішчам, ось, потому что ясна, што гэта не можна рабіць у лесе, у сэнсе можна толькі fire pits, ну, гэта зусім не то.
Вось. І поэтому я вельмі доўга шукала розных варыянтаў, як у лесе і гэтак далей. Ну, высветлілася, што ў лесе гэта задалёка вельмі, а потым, дарэчы, дапамог ковід у нейкім ступені. Вось, потому што ў 2020 годзе, ну, як бы такого афіцыйнага дазвола няма, вось, але ж людзі пачалі паліць вогнішча ў пяску на пляжы. Вось, проста. Ямку сабе разрыў, дровы прынес і шчасце. Вось. І я подумала, ну, раз ім можна, напэўна, і нам. Вось. Ну, там спытала тых розных людзей, ну, усе кажуць, ну, да. Вось. І вот такім чынам, да, у нас на беразе, я якраз пераходжу ўжо да наступнага пытання, і крышку рассказываю про асаблівасці нашага святкавання, то бок у нас купальня адбываецца на беразе акіяна, на пляжы, і тут, конечно, трэба ўсё прынесці, і з пошукам папараць кветкі ёсць нейкія складанасці, але ўсё роўна людзі ходзяць, шукаюць, я ведаю. Вось, і гэта, конечно, такая вельмі асаблівая менавіта каліфарнійская тэма, але ж вот што датычна вогнішча, гэта вельмі зручна, да, ну, нам не трэба клапаціцца, што нешта кудысьці гэта перакінецца, то бок тут усё спакойна і, конечно, скакаць праз яго вельмі добра. Бо, ну, пясок, ён мяккі, нават калі ты там дзесьці завалішся ці яшчэ штосьці, то, ну, гэта такое, ну, як бы нічога страшнага, што называецца. Вось, так што у нас вот такая асаблівасць, і хацелось бы вот пачуць пра асаблівасці ваша, ну, вот на Нью-Йоркшчыне, вось, у Таронта, ну, вы не ў Таронта, Ален, святкуеце, вы ж едзеце ў пэўнае месца, то бок вот што, якія асаблівасці на ваш конт, ну, у вашых рэгіёнах? Ну, я могу пачаць, у нас Давай. у Таронта парафія, беларуская праваслаўная таксама царквы, і яны валодаюць 300 кілометраў на поўнач ад Таронта, вялікім кавалкам зямлі. Там усе захапляюцца, кажуць, што гэта Беларусь. Ну, конечно, для географа або ботаніка гэта не Беларусь, але выглядае сапраўды вельмі падобна. Называецца Слуцак. Гэта вялікі кавалак зямлі, некалькі гектараў, которые набылі паваенныя беларусы, эмігранты. І там стаіць катэдж даволі вялікі, дзе звычайна людзі адпачываюць летам, можна браць пакоі, замаўляць сабе. Вось на першыя выходныя пасля Дня Канады, вось як у США ёсць 4 ліпеня Independence Day, у нас у Канадзе 1 ліпеня гэта Дзень Канады, ну, як бы дзень утварэння Канады. І звычайна гэта доўгія выходныя, таму людзей цяжка сабраць. Мы робім першая выходная пасля Дня Канады. Зараз мяне чутно? Крышку гук поплыл, так, ведаеш, такое не очень. Спрабую бліжэй казаць у мікрафон. І асноўнае, што там сапраўды ёсць лес і возера. І гэта ж асноўнае, што павінна быць на купальні заўсёды вада. Мы робім на беразе озера, у нас там вялікая луг такі, выпрашиваем яго. Ужо пасярэдзіне луга традыцыйна ёсць месца для вогнішча. Нават апошнія гады 4 хлопцы зрабілі такую штуку, каб кожны год не ставіць купальскую браму, не рыць зямлю. Яны ўмацавалі апоры для брамы, забетанавалі зямлю. І мы кожны год гэтую браму, толькі нам трэба прышчапіць на апоры і ўзняць яе. Уже рыць там нічога майстраваць не трэба, у нас это спрасцілі. І вось, значит, хлопцы косяць луг, звычайна за некалькі дзён да гэтага. Потом мы ставим агеньчики, факелы, ну, бо там скокі, гэта все дапазна. Вогнішча таксама рыхтуем загадзя. І вось у сам дзень купання там вельмі проста з зелянінай, не так, як у Каліфорніі на пляжы. Там просто хлопцы ідуць косяць некалькі вялікіх такіх бярэняў травы, кветак, і весь дзень дзяўчаты і дзеткі там все плятуць сабе вяночкі, заплятаюць браму, кола. І я б сказала, что у нас, да, вот Алена сказала, сапраўды сямейны театр, приезжают люди с малыми детками. Для меня самое миленькое, что кроме великого вогнища мы робим сбоку маленькое вогнище для деток. Ну, потому что там 3-5-годовые дети праз великое не проскочить. И у нас такое
есть беспечная электричная маленькая, как детки тренировались и учились скакать. А так, в принципе, основное, что я лечу вельмі прыгожа, што озера, і там вакол як лецішча ў людзей. Гэта такі катэджны пасёлак. Мы запрашаем суседзяў. Суседзі ўжо кожны год ведаюць, што гэтыя дзіўныя людзі будуць тут святкаваць, будзе ноччу шумна, але ведае ўжо мясцовая і паліцыя, і пажарныя. У нас там уже у гэтым мястэчку Макелар вялікая традыцыя. Нас усе ведаюць. Часам суседзі прыходзяць таксама пасвяткаваць з намі. Паліцыя прыязджала пару разоў, мы іх запрашалі да стола. І мне падабаецца, што там сапраўды там прырода, лес, озера, ўсё як мае быць. Так, дякую. Да, тут я хочу звернути увагу, ідзе дискусія у коментарях, вось, і поступило питання. Это языческий праздник, получается? Отказ. Так, гэта паганскае свята, вось, якое мае за сабой тысячагадовую традыцыю. Вось, бо пачалося, бо перш за ўсё, конечно, святкуецца, як Алена вышэй сказала, да, сонцастаянне. То бок гэта росквіт прыроды, самы пік росквіта, то бок сонца знаходіцца ў самай высокай кропцы за ўвесь год. А адсюль атрымліваецца і сімвалы галоўныя купальскага свята – гэта сонца, вада і агонь і земля у выглядзе кветак, галінак, там, вянкоў і гэтак далей. Поэтому, конечно, першапачаткова гэта свята купальскае, вось, якое потым сплялося, ну, скажем так, з хрысціянскай традыцыі, адсюль з'яўленне такіх назваў, як Іван Купала, чаго, дарэчы, на Беларусі амаль не сустракаецца, а вось у суседзяў, у Расіі і ва ўкраіне яны збольшага гэта называюць якраз Івана Купала свята. То бок гэта, конечно, ідзе адсылка да Іоанна Хрысціцеля, то бок яно стала змешвацца, адсюль і розныя традыцыі святкавання, пераплецення, гэта ў Польшы адбылося, бо яны вянкі святкуюць якраз 6-7 ліпеня, мы збольшага, ну, на Беларусі, я думаю, што яно расцягнутае, да, то бок ад сонцастаяння 21-го і вот да 6-7, ну, прыкладна ў гэты перыяд, то бок на сённяшні момант змешана, як, у прынцыпу, мне здаецца, уся традыцыя беларуская, народная, яна вельмі перамешана з хрысціянскімі. То есть хрысціянства перамешана з паганствам, і я хочу сказаць, што я ведаю вельмі распаўсюджаную з'яву на Беларусі, калі раніцай бабулі все ідуць у царкву, на службу, спяваюць песні і гэтак далей, а ўвечары разам з бацюшкай ідуць святкуюць купалле. Вось, то бок гэта такое, як бы, нейкая такая пэўная дамова, вось, потому што, канешне, святары, асабліва мясцовыя, яны цудоўна ведаюць, што гэтыя паганскія традыцыі вельмі моцная, вось. Ну, я уже не кажу, што на купалле спяваюцца і царкоўныя песні часамі, гэта все сплялося, пераплялося, і вот такім чынам так. Але першапачаткова, безумоўна, паганская. Ну, такі невялічкі экскурс. Алена, якія асаблівасці ў Нью-Йорку? Што у вас там такое? Які перчык у вас? Мы пачыналі вельмі сціпла. Мы пачыналі у гасцях, можна сказаць, мы прыехалі на беларускія землі проста папрасіць дазволу адсвяткаваць купалле. І гэта была не то гасцініца, не то... Ну, такое месца, што беларусы маглі збірацца там на нейкія фестывалі, арендаваць месца. І рабілі, як мой муж сказаў, 55 галонаў. Бочка такая была вялікая металічная, мы ў ёй рабілі вогнішча. А у нас все было куды больш празаічна, у нас акіяна і пяску не было, а у нас быў такі басейн з плітачкамі кафельнымі. Вось, гэта была самая першая купалля. А тады мы ўжо зразумелі так больш-менш, як гэта трэба рабіць. І наступны год мы арендавалі месца ў парку. У нас таксама вельмі ўсё строга з дазволамі наконт вогнішча, і мы знайшлі адзіны парк у нашай мясціне, дзе дазваляецца паліць вогнішча цэлую ноч. І вось мы дамовіліся, мы ўзялі дазвол, мы там арендавалі кавалачак палянкі,
Але так атрымалася, што побач з намі былі скаўты амерыканскія, дзеткі са сваімі бацькамі. І калі яны ўжо укладваліся спаць, у нас всё толькі распачыналася. І яны падумалі: ну, нам не пашанцавала з суседзямі, напэўна, не выспімся. І калі ўжо мы пачалі паліць ведзьму, тут яны ўжо не вытрымалі, яны ўжо пазванілі ў паліцыю, і сказалі: слухайце, яны ўжо людзей пачынаюць паліць, гэтыя людзі ў белым уже. І яны ўжо так перапалохаліся, бо яны ж не разумеюць, мы беларускамоўныя, а яны амерыканцы, мы таксама мусім разумець іхную думку на тое, што мы вырабляем. Тады мы растлумачылі, што мы вельмі мірныя і спакойныя людзі, што это саламяная птушка, мы совсем людзей не палім, мы такія без ніякай там агрэсіі. Вось, ну і так, а тады Валя стала раіць, што ўсё ж такі на купалі без купання гэта не справа. І мы спрабавалі на возеры, мы спрабавалі на рачулках, мы спрабавалі на нейкіх ручаёчках, ўсё ж такі ў нас не атрымалася. І як ты сказала, Надзя, на месцы замоленым на нашай паляне. Але знайшлі выйсце, ездзім на возера асобна, а засталіся на старым месцы. Падчас ковіду вельмі моцна размыла на нашай паляне нашае вогнішча, і калі мы прыехалі, мы звычайна замаўляем гэта месца недзе на Новы год, каб ўжо ведаць, што гэта месца наша, і ўжо каб ніякіх скаўтаў, ніякіх суседзяў у нас не было, мы проста палавіну парку арендуем, каб нікаго не будзіць, каб нікаго не турбаваць. Вось, калі мы замаўлялі, ўсё было нармальна, а калі мы ўжо прыехалі святкаваць самую купалі, яны за той час пабудавалі такі высокі паўметровы падмурак з каменяў. І мы зразумелі, што мы не зможам прыгаць праз вогнішча, праз гэты падмурак. І таму мы падумалі: добра, мы тут будзем варыць крупнік, а побач пабудавалі іншае вогнішча для самого свята, для купаля, для таго, каб прыгаць ужо праз вогнішча асобна. Ну і вось, знайшлі выйсце з такое становішча. Проста хочацца заўважыць, што калі ёсць нейкія перашкоды, калі ёсць нейкія там моманты, то іх можна абысці, калі мэта правядзення купалі ёсць, калі жаданне ёсць, тады і будзе і мажлівасць вырашэння. 100%. І вось гэтая энергія свята, сама энергетика свята, яна дапамагае. То бок я вот ведаю, што як бы ўсё роўна атрымаецца. Нават калі не зусім так, як ты думаў і запланаваў, ну, да, вось, але ж яно нейкім чынам ўсё складаецца, знаходзіцца нейкае выйсце. Ну, я кажу, вот у нас на пляжы былі там розныя моманты, ну, бо там, ну, не пабяжыш, там вады не набярэш, да, ну, карацей, это все трэба прыносіць, потым все заносіць. І вот у нас таксама было такі, мы гэта робім яшчэ, то бок это атрымліваецца пляж, які знаходзіцца прямо побач з вялікім рэзортам, вось. І якраз такі у адзін момант, здаецца, на другі раз я пабачыла такі, як машынкі ездзяць па гэтаму рэзорту. Вось, я падышла, кажу, што так і так, а вы, ну, это трэба, чтобы вы як бы здымалі там пакоі, рэнтавалі тады. Вось, я кажу, ну, можа быць, яшчэ неяк мы можам дамовіцца. Ну, і высветлілася, што можам. Вось, і, канешне, это просто супер. Им просто приехали такие маленькие грузовички, и они заезжают на пляж. И мы туда это все сгрузили, и он все отвез до машин, и это был просто вот сапраўдны купальский цуд. Вот так нам купальская энергия допомогла. Я таксама лічу, што вось гэтыя перашкоды, калі да іх проста па-іншаму глядзець і ставіцца, то яны нават дапамагаюць купалю. У нас тое самае, для нас на пачатку вельмі напружана ставіліся працоўнікі парка, а тады яны падышлі бліжэй, мы больш так цёпла пазнаёмілись, мы іх пачаставалі дранікамі. Тады яны ўжо кажуць: ой, мы ведаем вашу групу, мы ведаем, што вы святкуеце, ўжо тады для нас уже такія добрыя цёплыя умовы складаюць, і нам уже так прыемна, што ўжо проста нейкія такія адносіны пабудаваліся за столькі гадоў з працоўнікамі парку. Вельмі прыемна. А калісьці былі перашкоды, а цяпер яны нам дапамагаюць. Так, да. Ну, это вот, да, что называется, уже як бы складаецца традыцыя, да, і атрымліваецца, што все людзі, хто датычныя. Вось. А зараз хацела бы перайсці да такого пытання, ці, ну, у вас такі досвед быў, ці не быў, напрыклад, чтобы параўнаць, ці ёсць розніца вот паміж святкаваннем, напрыклад, у ЗША і Канадзе і на Беларусі? Ці заўважылі вы нейкія асаблівасці? Ну, розніцу.
Я особисто не, потому что у меня не было в Беларуси такого великого досвіду, только то, что з дзяцінства памятаю. Але люди многие, которые приходят до нас, я бы сказала, великая большасць былі у городах, у местечках. Вот то, что ты, Надя, сказала спочатку, формальное такое державное, назовем его, купальня, там, где стоит сцена, где некий концерт, а люди на топчутся и ну, ведают, что робить. Да? И вот это концертный формат, мне здаецца, это я ведаю Беларусі ёсць некалькі гурткоў этнаграфічных людзей, которые сур'ёзна ставяцца да традыцыі. Может быть, дзесьці ў далёкіх вёсках яшчэ хтосьці святкуе традыцыйна, але з таго, што вот люди рассказываюць і новыя, которые прыязджаюць у Канаду, і хто тут давно, збольшага у сярэдніх такіх мястэчках, вёсках это афіцыйная сцэна, і ну, может быть, якія пабегаюць чэрці з папараць-кветкай, і все. И люди, звычайно, вельмі здзіўляюцца, што можна по-іншаму. Не, конечно, дискотека у нас есть так само в конце, але это уже в самом конце, и ну, после застолья там просто людям уже лепш спалося, трэба трошки поскакать. А вот гэта формат, калі у тебя есть брат, калі ты грамадою все рыхтуеш, робіш купалінку, косу нясеш, на браму закидываешь, потом усе мыюць руки, проходзяць праз браму, князь ёсць, там выбираем князя, ён кажа нейкія прывітальныя словы прыгожыя, вогнішча запальваецца. Ну, бо вогнішча все ведаюць, а вот усё, што перад вогнішчам, гэта звычайна для людзей вельмі дзіўна. И самое дзіўнае, это что вот Алена казала, Надя, что все удзельнічаюць, потому что вот, я разумею, за советским часам люди от гэтага отвыкли, что ты сам себе ствараеш свята, все роўныя, все удзельнічаюць, гэта калектыўны такі акт калектыўнай творчасці, я бы его назвала так. И ну, яшчэ строі, я б сказала, что люди вельмі часто прыязджаюць, ну, мы пишем у запрашэнні, что некая, калі у вас няма строя, то некая светлая вопратка, або с национальным орнаментом по магчымасці. У нас таксама ёсць гардэроб, у нашай кіраўніцы нашага гурта Віолетты Ковалёвай, у яе ёсць уже такі стандартны купальскі кит, one-on-one emergency kit, она привозит с собой там долгие сукни для девчат, кашули для мужчин. Ну, конечно, натурально не саморобленные руками строи, а то, что можно в крамах набыть больше-меньше подобное, такое в национальном стиле. И я вот зауважила, что вельмі многие люди, побывшие на купале, поглядевшие на строи, поглядевшие на других семьи, стали набывать для всей сям'і сапраўдныя строі. Хтосьці робіць, хтосьці набывае, але стараюцца, ну, або ў майстра замаўляць, або купляюць. Зараз жа з Беларусі нават можна замовіць прыгожыя такія густоўныя рэчы. І прыходзяць уже цэлымі сем'ямі, выбіраюць сабе адзін стыль, и поганарацца, мы просим рассказать, где вы взяли свой строй, откуда вы родом. Ну, начинается уже такое сапраўднае міні-даследаванне со сваёй мясцовасці, або калі ну, немагчыма, то строй хотя бы набылі, но стараюцца неяк для сваёй сям'і стварыць нейкую легенду. І ну, гэта вельмі прыемна. Я не думаю, што мы можам усіх вярнуць да глыбокіх традыцый, але на нейкай сучаснай глебе вось так людзей заставіць падумаць пра свае нацыянальныя адметнасці, як сваю сям'ю прыгожа аформіць. Это вельмі прыемна, што людзі загараюцца гэтым і пачынаюць рабіць. Мне вельмі падабаецца. Клас. Ну, Ален, я ведаю, што ў Нью-Йорку свая асаблівая гісторыя са строямі. Вот, можа, распавядзеш? Так, у нас было нешта такое таксама. Звалі, мы рабілі строі, як вы кажаце, у краме купляныя матэрыялы, самі набывалі, самі шылі, і тады ўжо ў апошні момант дзяўчат хлопцаў апраналі ў вышыванкі. Тое, што ў саміх было, але тады ўжо беларускі гонар, беларуская спадчына, яна ўжо драджаецца. Першы раз дзеўка прыехала без фартуха, тады яна ўжо, на купалі пабыла, яна ўжо разумее, што такое фартух, што за падсэнцоўка пад фартухом, і тады ўжо яна наступны год прыязджае ў поўным строі, яна ўжо зразумела розніцу паміж хусткай і вяночкам, тады яна ўжо будзе так лепей сачыць. Мінулым годзе ў нас, дарэчы, таксама князь і купалінка былі ў падобных кашулях. Яны замовілі сабе кашулі такія, у іх быў такі ансамбль, і яны вельмі прыгожа, вельмі эфектна выглядалі. Так, на Беларусі я ніколі не святкавала купалі, для мяне першай купалі было ў замежжы, але я рабіла даследаванні, калі рыхтаваліся да купалі, і я так разумею, што
У некаторых рэгіёнах Беларусі дзяўчаты выбіраюць купалінку і вядуць яе з завязанымі вачыма праз усю вёску, альбо з завязанымі вачыма, альбо часамі ў яе такі вельмі кудлаты такі з травы, з красак, з кветак вянок, што ён прикрывае цэлы твар, яго не відаць, альбо часамі купалінка трымае такую перынку і закрывае сабе вочкі, як багіня фартуна, каб усім дзеліць нароўна, каб яе твара не было відаць, і каб яна нікого не бачила таксама. Дык вось праводзілі дзяўчыны праз цэлую вёску купалінку. Мы, канешне, ў нашых умовах гэта тут за вежы не можам рабіць. Мы купалінку выбіраем вечарам, і ўжо свята ўсё адбываецца так вот уже на заходзе сонца. Але яшчэ адна яскравая асаблівасць сапраўдная беларуская купаля тым, што, напэўна, там все ж таки ёсць наши каханыя старенькія бабулечкі, дзедулечкі, нашы знахары, которые сапраўды этой песні ведаюць, і сапраўды штогод этой купалі святкавалі ад маленства. І гэтага нам вельмі, вельмі бракуе. Мы становімся старэйшым пакаленнем праз гэта. Конечно, нам бы вельмі хацелася, каб сапраўдныя такія вот старыя жыхары паўдзельнічалі і растлумачылі, навучілі нас, каб мы пераймалі ад іх эту спадчыну. Ну, такого няма, і таму пераймаем яе з інтэрнэта, з розных выточнікаў, дзякуючы людзям, которые дзеляцца гэтай інфармацыяй з намі. Ага. Дзякуй, што падзяліліся, і я якраз вывела на экран гэта сайт такой кампаніі «Традыцыя», дзе вы можете азнаёміцца якраз такі з разнастайнымі рэгіянальнымі асаблівасцямі святкавання нашых традыцый, абрадаў. Вось, там ёсць вельмі шмат розных відэаматэрыялаў, тым ліку як на Беларусі святкуюцца і купалле, і розныя іншыя, то бок увесь цыкл календарна-абрадны. Поэтому, калі ласка, заходзьце на сайт традыцыі, і таксама ёсць канал «Традыцыя», такая же назва на Ютубе. Я крышку пазней таксама скіну ў чацік. Так што, калі ласачка. Я хацела сказаць, што мне вельмі пашчасціла. Дзякуй Сяржуку Доўгушу, Сярожа, прывітанне. Трапіць на купалле ў Беларусі вот якраз у 19 годзе на такое то якое ладзіць студэнцкае этнаграфічнае таварыства, то бок сапраўднае, ужо шмат-гадовае, на выспе, на Полачыне, на Віцебшчыне. То бок яны, там у іх нават свая выспа, на чоўнах туды дабіраюцца, з'язджаюцца, і гэта, конечно, закрытае свята, то бок фактычна трапляюць толькі свае або знаёмыя, ну, у тым і сэнс, дзеля таго, каб падтрымаць традыцыю менавіта самого абрада. І вот тады, напэўна, вот на Беларусі для мяне гэта першы быў такі досвед, калі вот от і до, то бок ад самага пачатку, са збора кветак, падрыхтоўкі, ўсяго, і да раніцы, да сустракання сонца, і потым купанне ў рацэ. І я вот кожны раз узгадваю гэта, і я разумею, ну і там, конечно, было багата шматлікіх элементаў, які, напрыклад, мы яшчэ пакуль не рабілі, то бок вот я, ну вот з касой у нас праблемы, ну бо гэта все зеляніна, ідзі браць, мы так ее купляем у краме. Водрасцяў, Надя, плеціце з марскіх. Да, у нас будзе русалка сапраўдная. Я, дарэчы, ўжо таксама такая традыцыя склалася у меня за хатай, расце такое, ну, рознае там расліны і так далей. Я мужу вот у пэўны момант у весну кажу: не рубіць, не рубіць. Пакідаем все на купальні, мы потом вырубаем, і, ну, я якраз в Санта-Крузе живу, тут недалёка, поэтому вельмі дарэчна. Але я думаю, што падсумоўваючы, да, мне здаецца, што зусім не абавязкова цалкам выканання абрада, да, то бок хаця бы, калі ёсць асноўныя элементы, як гэта падрыхтоўка, і вот добра, Алена, ты таксама, да, гэта заўважыла, што частка абрада гэта і ёсць падрыхтоўка. То бок да яго мы таксама ўсе разам рыхтуемся, і так гэта рабілася, і так гэта будзе рабіцца. І потым уже, канешне, пачынаюцца карагоды, спевы, песні, крупнік. Мы сыр, мы, дарэчы, у нас таксама на пляжы варым сыр, і все ў гэтым удзельнічаюць, і крупнік мы варым таксама. І зараз уже все, ну, хто бываў, то абавязкова ўжо все, калі, ці будзе, мы прыедзем, абавязкова.
Вось. Ну і вот у мяне, конечно, такая мара, чтобы все ж таки знайсці нейкае месца, дзе б людзі маглі нанач заставацца, да, ну то бок чтоб ужо сапраўды, то бок не трэба было раз'язджацца там, а можна было вот у намётах застацца нанач і, конечно, вот танцеваць да раніцы. Вот это тое, што на тым купалле было, это, ну там было некалькі танцавальных гуртоў, вось, і яны танчылі ўсю ноч, вот просто сапраўды танчылі ўсю ноч да самого ранку. Гэта, конечно, вау. Вось. Ну і потым, конечно, вот это кульмінацыя свята, насамрэч, да, спатканне першага промня сонечнага, гэта, конечно, ну, над космас, беларускі космас, сапраўды. Так, ну у меня яшчэ застаюцца пытанні, а вы, спадарства, хто нас глядзіць, дзякуй вялікі, што далучыліся, глядзіце. Вось, значит, у нас тут уже ёсць некалькі пытанняў, мы іх тады пакінем крышку на пазнейшы час. Так, і што я хацела? Так, і пераходзім тады да наступнага нашага пытання. Ну, такие, может быть, комічныя, пікантныя, кур'ёзныя выпадкі на купалле, якія у вас бывалі. Я думаю, што абавязкова штось такое бывала, поэтому калі падзеліцеся, будзе вельмі цікава. Там пошукі папараць кветкі, можа, там што такое, можа, нешта прыгадаеце. У нас были моменты на купале, мы подговорили нашу купалинку, мы ей сказали, что там пэўны момант свята тебе нечысцікі мусяць скрасці, а купалішся сваёй дружыны пойдзе тебе шукаць. Дык вось ты сядзі ціха-ціха, пакуль яны тебе не знойдуць, яны тебе будуць шукаць, гэта ўсё частка абрада, гэта ўсё па сцэнарыю, вось так і рабі. І вось наша купалінка была настолькі сур'ёзная, настолькі адказная, яна так добра схавалася, што мы яе 2 гадзіны шукалі, что мы уже плакали, мы уже переживали, мы уже подумали, боже, где наша дзяўчына дзелася? Мы насамрэч не на жарты спалохаліся, мы уже хотели выкликать полицию, потому что мы подумали, человека сгубили в лесе в темном. А яна казала, ну вы же мне сами сказали, каб я схавалась, вы же сказали, что это частка обраду. Так может теперь нашу купалінку папярэджваем і кажам, што ненадоўга і недалёка, і хлопцы таксама не разыходзьцесь далёка папараць кветку шукаць. Там на некалькі хвілін адлучыліся і назад. Вось, быў такі. Адзін раз мы згубілі наша сынулю. Яму было 2 ці 3 годзікі. І пакуль мы ездзілі, людзей забіралі з цягніку, са станцыі, там паказвалі, каму куды ехаць, дзе паркавацца. Няма дзіцёнка. А ён на лаве под столом там недзе закруціўся і пашоў спаць. Сказаў, мама, тата заняты. Ну, я разумею. І все, і он заснуў. А мы яго шукалі цэлым лесам. Ну, мы яго, правда, неўзабаве знайшлі, все нормально. Вот, вось былі ў нас такія сітуацыі. Ох, класна. Дзякуй. Алена, што у вас там? Ну, я разбавлю весёлым, потому что, да, звычайно там штосьці здараецца, такое не вельмі прыемнае. У нас был один год, здаецца, 2000, может быть, 15 ці 16, калі мы здымалі фільм. У нас был в 2012 годзе была сустрэча беларусаў Паўночнай Амерыкі, у Торонто адбывалася, і на гэтай сустрэчы наша Віолетта Ковалёва з Ігорем Філюшкай нам придумали п'есу про купалле, она называлась «То-то-то». І там галоўная была фабула, што вось дзяўчына, хлопец пакахаў дзяўчыну, а яна яму падарыла паяс, але потым прыйшлі злыя сілы і заколдовали, отлучили, и это хлопец там покахал другую, а та девчина переживала, все. И врешті-решт там все в конце развязалось, все добре, пояс знайшли, значит, показали хлопцю, він вспомнив ту дівчину, хэппі-енд. А ж треба було, так сподобався всім цей спектакль, що вирішили зняти фільм. І от якраз фільм це знімали під час супроводного купання на нашому Слуцику. И здымались, ну, некалькі дзён, конечно, не один же купальский вечер, там часу никого немає, а потом, коли монтовали, зробили, видите, у фильма в конце была бэкстейдж. Як на самом деле, на самой справе все обдувало. Это можно на YouTube поглядеть, на канале «Веровых людей» есть этот фильм. Мне самые там 2 речи. Першая, это ведьмарка наша, Лариса Михайлова, она там варит зелье, она на самой справе доктор. Она лечит людей, у нее золотые руки, все, а она так серьезно вошла в эту роль ведьмарки, что она у нас теперь ведьмарка стала по житті после этого фильма, это мем. И она в этом во всем, у парику, у рызи, таким такой.
і там на яе глядзяць з кустоў дзве дзяўчыны з такімі вачамі вось як мышкі ў мультиках, ведаеце, такі вельмі атрымалася, мы до этой поры все вспоминаем. А другое было, что там была сцена, видите, калі вінкі пускаюць купальскія, і яны трэба, каб яны прыгожа плылі, а калі ты просто пусціш, то нема гарантыі, што яны прыгожа. Таму там на бэкстейдж показывается, як стаіць наша Анжела со своей дочкой, и залезки аккуратно наматывают и тянут гэтыя вянкі по рацэ, а сбоку стоит оператор и здымае, як вянкі хлопцы і дзяўчыны побач плывуць. Ну там ж такія каментары з гэтага ўсяго. Вось, так что да, нам запомнился вось гэты фильм. Ну таксама вот был один год у нас фейерверк, у нас же, як я сказала, там коттеджный поселок, и ну, все привыкли, что на День незалежности там канадский можно фейерверк. У нас был нестандартный день фейерверк, там, конечно, соседи трохи не чекали такого. И с большего, я думаю, что, ну, что еще сказать? Ну, такие цікавые моменты бывают, но из этого фильма он, конечно, назаўсёды застаўся в архивах Ютуба. Круто, круто, конечно, да, слухай, это цікаво. Заходзьце на старонку Евровы людзі. Дзякуй вялікі і Нас один раз, прабачце, яшчэ дадам, на адным з нашых самых першых купаляў мы пачалі скакаць праз вогнішча парамі, і у нас дзве пары адначасова скокнулі і амаль што ўваліліся ў вогнішча. Тады мы ўжо зразумелі, што ага, значит, трэба скакаць у адным напрамку, бегчы і скакаць у адным напрамку. І тады мы ўжо зразумелі, што каб не было лоб-лоб. Вось, але гэта можна толькі зразумець, калі ўжо пачнеш ладзіць купалі, так, тады мы ўжо так, хутка так. навучыліся на гэтым опыце. Так, Я да. вспомнила еще про застолье. У нас, здаецца, в минулом году был один хлопец молодой, который был веган. И он сказал: а я ведаю, белорусы, вы, у вас мясо, сало, мне тут нечего будет есть. А мы такие: о, а у нас есть грибный суп. Он такие: не может быть, что он веган. Мы такие: веган. Вот женщина стоит, которая говорила, там все только рослинное, нема ни сметаны, ни мяса, ничего, только олей и солонина, там, и городина, и грибы. И вот мы с той поры мы стали думать про это, что как бы, ну, редко ли сгорается, и оказывается, что купальское меню может быть веган, и да. Ну, я тады таксама далучу са страў, ну, это хутчэй з напояў. Дарэчы, рэцэпт нам прыехаў з Нью-Йоркшчыны на крамбамбулю. Вось. І у нас ёсць такі хлопец, беларус, ён вельмі ну, разбіраецца добра ў розных напоях спіртовых. Вось, любіць рабіць розныя. І ён так загарэўся, карацей. Я вот Ганна перадала гэты рэцэпт, но я так разумею, што гэта яшчэ, можа, Валя рабіла, можа, там і ўвогуле з Беларусі это все прыйшло. Ось, і ён яго крышку там адаптаваў, ну, бо ён паспрабаваў, штосьці адразу не атрымалася, потым атрымалася. Ну і цяпер ён робіць гэтую крамбамбулю. Якраз вось, здаецца, у мінулым годзе ці пазамінулым хіба. Ён першы раз прынёс такую 10 літраў, такая бутэль здаравенная. І што вы думаеце? За гадзіну просто і все. І гэта было, конечно, што ну, толькі стаяла цэлая, но она смачная такая, яна ж п'ецца вельмі лёгка. Ну, але потым, конечно, дае пра сабе ведаць. Ось, ну, але атрымаўся такі класны дадатак да свята і да крупніка. А ў мінулым годзе летась адзін хлопец, но, праўда, як потым мы даведаліся, што ён спартовец, карацей, ён сальта зрабіў над купальскім вогнішчам. Вось, і ёсць гэты відэо, и, ну, это бачно, это, конечно, такое вау, вось. Ну, там все, конечно, такие ось, ну, але ён майстарскі, ну, і я, конечно, уяўляю, як ён сам сабе, да, пашывае, да, там такой хоп, кубарем там перакуліўся, ну, і такое все так напружыліся, і, ну, і вот, да, таксама дадаў такі прикольны момант. Алена, слухай, пакуль не забылася, у нас программа «Белорусская Америка», поэтому, калі ласка, табе слово, анонс 35-й сустрэчы беларусаў Паўночнай Амерыкі. Зрабі, калі ласка, запрашай. З задавальненнем запрашаю всіх, хто нас глядзіць зараз і хто
будзе ў запісе на 35-ю сустрэчу беларусаў Паўночнай Амерыкі. Это вельмі даўняя традыцыя, ўжо больш за 70 год. Кожныя 2 гады беларусы з ЗША і Канады збіраюцца па чарзе то ў ЗША, то ў Канадзе і абмяркоўваюць свае справы, знаёмяцца, разам якія праекты пачынаюць, дзеляцца досведам. Карацей, я думаю, што пры тым усім, што ў нас зараз адбываецца ў дыяспорах, вельмі шмат прыехала новых людзей, вельмі шмат ідэяў, вельмі шмат жадання нешта рабіць, бо ўсе разумеюць, што рабіць зараз для Беларусі можна нешта в асноўным толькі, на жаль, у замежжы. Таму, калі ласка, прыязджайце, глядзіце заяву на сайце АБА, на сайце згуртавання беларусаў Канады, у наших соцсетках, і АБА, і ЗБК, і рэгіструйцеся, прыязджайце, будзем вельмі рады ўсіх бачыць у Таронта 31 жніўня і 1 верасня. Гэта Labor Day weekend, самы канец лета, будзе яшчэ цёпленька, і ёсць час, бо гэта доўгія выходныя і ў Канадзе, і ў ЗША. Дякую велізарны. Вось, так што да, все побачымся ў Таронта. Я скінула спасылачку, калі ласка, заходзьце, рэгістрацыя ўжо адчынена. Вось, таксама абвешчаны конкурс на лога, вось, гэтага з'езда беларусаў свету, сустрэчы. Поэтому, калі жадаеце, то далучайцеся да ўдзелу. А мы, у нас застаецца яшчэ зусім крышачку пытанняў. Такія, дзяўчаты, які вашы самыя любімыя абрады падчас купальня? І, можа быць, вы заўважылі, які найбольш падабаюцца людзям? Ну, што вам і што людзям? А можа, гэта разам? Нам, напэўна, найбольш падабаецца, калі людзі ўязджаюць задаволеныя, калі людзі ўязджаюць напоўненыя сэнсам купальскім. Таму я думаю, што вось купальская раніца мне падабаецца, мне і Петру найбольш са ўсёй купальскай ночы. Калі людзі маюць вось такія глыбокія разуменні, асэнсаванне, што гэта за традыцыя. Самім купальшчыкам, напэўна, залежыць ад чалавека. Камусьці падабаецца купацца, камусьці падабаецца плесці вяночкі, камусьці падабаецца ўдзельнічаць. Калі хлопцаў заахвочваюць, спачатку просім, а тады яны самі з прыемнасцю далучаюцца, каб памагаць, каб удзельнічаць, замацоўваць колы і шэст, альбо будаваць браму. Некаторым падабаецца скакаць праз вогнішча, некаторым падабаецца выбіраць сабе пару. Нам, я думаю, што прыносіць вялікую прыемнасць, калі маладыя пары прыязджаюць на наступны год і кажуць: вось, я пазнаў гэтую дзяўчыну на купалі, цяпер мы разам. І гэта ўжо не першы раз такое адбываецца, дык гэта аж сэрца радуецца за такія навіны, цешыцца. Вельмі прыемна, калі людзі прыязджаюць маленькімі, з сабакамі, цэлымі сем'ямі, альбо людзі кажуць: вось, я прыехала адна, я шмат не ведала, так цяпер уже дорожку пратаптала, тады ўжо наступны раз прыязджаюць вялікай грамадой цэлай кампаніі. Гэта таксама вялікая асалода. Дзякуй. Алена, што ў цябе? Мне асабіста больш за ўсё падабаецца момант, калі мы вядзём купалку з касой. Гэта выглядае так, што ідзе дзяўчына з вянком і за ёй 10 метраў, 30, такая доўгая коса з травы. Да, я паўтару, што купалінка ідзе наперадзе працэсіі, і ў яе да вянка прымацавана такая доўгая коса, метраў 20, калі бывае 30. І за ёй ідуць усе дзяўчаты, жанчыны, маладыя, пажылыя, зусім дзеткі, і нясуць гэту касу. У нас там такая працэсія, яна ідзе, можа быць, метраў 200. Гэта займае, можа быць, хвілін 10, то што вельмі павольна, самі разумееце, каса это цяжка, і шмат людзей. Мы ідзём, спяваем песні, і гэта толькі жанчыны, дзяўчаты, а там сустракаюць каля брамы. Вось гэты час, пакуль мы ідзём, хлопцы стаяць там, і гэта такі момант, ведаеце, калі на вяселле нявеста выходзіць, там пасля таго, як усе это былі падробныя нявесты, несапраўдныя, а тут вось выходзіць сапраўдныя. І ты бачыш, што ў гэты момант, нягледзячы на нас прагрэсіўны час, калі людзі там ужо ўсе, неважна, хто там жанаты, не жанаты, малады, стары, мужчына, жанчына, усе мы роўныя. Ты бачыш, як у людзях адключаецца гэта вельмі старажытная штука, што маладосць, прыгажосць, калі людзі сустракаюцца,
пачынаюць каханне паміж імі стварацца, потым яны жэняцца. Ва ўсіх включаецца вот гэты інстынкт роду, і гэта вельмі прыгожа назіраць, як людзі усміхаюцца і глядзяць адзін на аднаго зусім па-іншаму. Не так, як вот мы сучасныя людзі, там, не ведаю, галоўнае, што мы робім, і неважна, хто мы, а сапраўды глядзяць мужчыны як мужчыны, жанчыны як жанчыны, і гэта рэдка ў сучасным свеце такое. І я бы сказала, што многім людзям вельмі, відно, падабаецца назіраць. Вот калі ўжо ўтвараецца кола, все прайшлі праз браму, там прывітанне атрымалі. Як сапраўды становіцца, як у вёсцы. То есть, вот, хто відно, што малады, памеркі, яны там танцы, колы, а збоку ўтвараецца такі партэр, дзе людзі сядзяць на фатэлях або стаяць, за гэтым назіраюць. Вот мне так падабаецца, што нікога не трэба прымушаць, і яно само складваецца натуральна. Ты разумееш, откуда берется традиция? Ну, потому что не всем хочется скакать, не всем хочется там веселиться, кому-то хочется посидеть, поглядеть, и это файно. И я бы сказала, что вот с таких вот как бы драматичных моментов, это молодые девчата, если треба купальнику выбирать, у нас такое, что, по-моему, от 16 год, у нас порог, коли могут быть купальники, 16 год, и вот это вот, коли девчата рыхтуются, там набранают вяночки, там строят, поправляют, их звычайно было, может быть, 8-10 девчат, у нас не девчата выбирают, а мы робим такой карагод, и с завязанными вачами князю, он там крутится, мы спеваем песню, и вот на кого он выпадково схопить, та и будет купалинка. Ну, потому что голосование там в секретарине нема часу, вот такое. Звичайно, больше за 100 человек, и это все организовать не придумали лепшего, там князь выбрал. И ось это момент, когда все такие взрушены, что будет, меня выберут, меня не выберут. Я никогда не была на конкурсах моделей, там, або на некой пригожости, вот это глядеть на молодых девчат, когда они так переживают, это все по-справному. Ну, они же, звичайно, вы ведаете, подлетки, это все, это ваши традиции, то все, мы не будем, у нас там синие волосы, это волосы в носе, а тут раптом они становятся реальными сапраўднымі дзяўчатамі, пачынаюць пераймацца, вот это все мне падабаецца за гэтым назіраць. Клас, дзякуй вялікі. Ну, мне, напэўна, вельмі падабаецца вось гэты пачатак, калі запальваецца вогнішча. Мы звычайна выбіраем там аднаго ці двух хлопцаў, ну, які найбольш, скажам так, зрабілі ўклад у беларускую суполку, ну, беларускую актыўнасць самой супольнасці. Вось, і мы купляем гэтыя факелы, вось, і, карацей, яны як бы стаяць побач, потым яны бяруць гэтыя факелы, і вось гэта такі, ну, вот, сапраўды нейкі сакральны момант, як яны падыходзяць да вогнішча, ну, і яно пачынае гарэць. Вось, ну, і вот потым все так хоп, карагод, ну, і пачынаецца спеў. Якраз мы, ну, звычайна стараемся гэта якраз на захад сонца, вот, прымеркаваць, што ўжо вот садзіцца, ну, і вогнішча пераймае, да, тут сонца села, тут у нас запальваецца вогнішча, і яно прямо так, ну, да дрыжыкаў, вось. І мне яшчэ вельмі падабаецца, калі ўжо крупнік гатовы і сыр, вот этот момант раздачы. Вось, я думаю, можа ў гэтым годзе зрабіць, як я бачыла гэта на Беларусі, бо на Беларусі там, ну, адна, скажем так, з галоўных жанчын свята, то бок яна абыходзіць усіх з крупнікам і з сырам, і кожнаму дае. Вось, ну, а мы раней рабілі, што проста, ну, да мяне, скажем так, усе падыходзілі, ну, і это просто, бог ты мой, ну, это ж крупнік, ну, там, ну, траўкі, да, ну, там гарэлка, ну, гэты мёд, і там гэты сыр, ну, але вот тое, што гэта разам зроблена, бачна, з якой асалодай едят людзі, і хочацца яшчэ, вось, і мне дайце, калі ласка, ну, то бок, вот такая заангажаванасць, конечно, нейкая злучанасць вельмі. Ну, у нас з таго, што я назіраю, напэўна, найбольш, конечно, заходзяць скокі. Вось, то бок скокі, пад музыку, пясочак, вось, і такое, да, прям такі драйв, вось, што, ну, як бы это ўжо, да, бліжэй да канца, вось, так што ёсць такое. Так, давайте, мае пытанні ўжо, ў прынцыпу, скончыліся, але тут літаральна некалькі пытанняў ёсць у чаце, поэтому давайте, калі ласка, адкажам на іх. Значит, первое у нас питание было, кто такая куполинка мифологическая? Можете отказать.
Ці ёсць у нас міфалагічная купалінка? Я думаю, што яна ёсць. Я рабіла такія больш-менш даследаванні невялікія і зразумела, што купалінка, хаця і была выбраная сярод маладых дзяўчат, але яна была асоба вельмі мудрая, вельмі не па гадах сталая. Людзі да яе звярталіся, як ты, Надзея, сказала, да міфалагічнай менавіта асобы, таму што вельмі часта твар яе быў закрыты. І звяртацца да купалінкі гэта было своеасаблівым, вось людзі як быццам бы прасілі ў яе парады, альбо вырашэнне нейкага вельмі важнага пытання, альбо, можа, адпушчэнне грахоў, можа, іх нешта там турботіла в душы, і яны вельмі хацелі параіцца з ёй. Гэта было яшчэ і своеасаблівым закляццем ад нейкіх злых духаў, ад сілаў, нячысцікаў, ад русалак, ад ведзьмакоў. Таму гэта было такое вельмі патаемнае сяброўства з купалінкай, я лічу. У некаторых выточніках напісана, што у купалінкі было шмат дзяцей, хаця яна была маладой незамужняй дзяўчынай, але можа таму, што яна любіла прывабліваць да сябе сірот, можа таму, што яна іх частавала там сырам, я не ведаю чым, але вось кажа, што вакол купалінкі заўсёды круціліся дзеці. В некаторых вёсках, некаторых рэгіёнах Беларусі. Вось я такія даследаванні зрабіла. Клас, дзякуй, вау, Я могу з песняў дадаць. Вот, калі вы паслухаеце, ёсць песня «Ішла купалка сялом-сялом, закрыўшы вочкі пяром-пяром». І ў гэтай песні вядзецца, як хлопец едзе жаніцца і везе прыгожую дзяўчыну з сабой. То есть там сэнс такі, што вось гэта маладосць, момант, калі людзі ў самым сваім такім росквіце, і яны бяруцца шлюбам, і там купалінка, яна як бы ім спрыяе, да? Потым ёсць такое, да сядзела купалі на плоце, у яе галоўка ў залоце, ды прасіла ў Бога пагоды, ды на гэту ночку вясёлу, там, дзе будуць музыкі граць, і там, дзе будуць дзяўчаткі спяваць. То бок яна і за святам, за гэтым прыглядае, за ўсё этой грамадой, которая святкуе. Ну, моя любимая, это полеская такая песня «Да ты купалася». Яна больш да зямлі прывязана, і там расказваецца, што я замывала ў жытачку, я веснавала ў зельніку, я любавала ў жыцечку. Вы разумееце, што гэта дух зямлі, дух прыроды. Может быть, это не тая купалка, которая ходзіць на купальне, але прынамсі у яе ёсць таксама сувязь з прыродамі і з жыцця. Паслухайце песні, калі у вас ёсць магчымасць, вельмі шмат цікавага ў песнях пра купалку. Дзякуй. Да, я якраз там скінула вот эту песню, про якую Алену згадала, «Ішла купалка сялом-сялом». Паслухайце, так. І у нас яшчэ ёсць адно пытанне. Значыць, як вы лічыце, чаму ў суседніх краін, ды, падаецца, краін Еўропы, у беларусаў больш за ўсё захаваліся паганскія традыцыі? Такое пытанне ўжо для сур'ёзных даследчыкаў. Я думаю, Надя, ты больш кваліфікацыя для гэтага. Але, я думаю, может быть, таму, што ў нас больш за ўсё захоўваўся вясковы лад жыцця. І вельмі лясы, клімат такое, што гарады ў нас вельмі позна сталі так моцна расці. Просто людзі, мне здаецца, ў параўнанні асабліва з заходняй Еўропы, у нас нашмат даўжэй захоўваўся традыцыйны лад жыцця, што, конечно, калі ты жывеш у вёсцы ў той час, як я ў вёсцы вырасла, гэта цяжкая праца, і сучасна, я не ведаю, сучасны чалавек вытрымае такое жыццё ці не, але для даследчыкаў гэта вельмі цікава, бо калі ты жывеш на прыродзе традыцыйнымі прыладамі, традыцыйным укладам, там, адзеннем, усімі абрадамі і ўсім, в Беларусі она унікальная, она, я лічу, захавалася даўжэй за ўсіх у нас традыцыі жыцця, вот, захаваліся такое. Ну, я думаю, што даследчыкі з табой згадзяцца. Вось, да, гэта сапраўдна, я думаю, што менавіта ізаляванасць, да, потому што адна частка гэта балоты, ну, то бок усё палесе фактычна было цалкам ізалявана да меліярацыі, да гэтага пачатку, то бок нават всю вайну яны жылі сваёй замкнёнай такой прасторай і захоўвалі тыя традыцыі старадаўнія, старажытныя, а гэта, конечно, безумоўна, вельмі моцная паганская традыцыі. Вось, ну, але і іншая частка Беларусі таксама, то бок вось гэта наша славутая тутэйшасць, да,
якраз такі і дапамагала, да? Ну, то бок мы унутрана як бы не адкрываліся на свет, ну, па прычынах фактычна захоўвання сабе, да? То бок это з такі стратэгіі самазахавання, і такім чынам захоўвалася культура, вось, яна перадавалася, яна не выходзіла за рамкі, вось, але ўнутры яна паўтараўся гэты лад, поэтому адсюль фактычна мы маем такую багатую спадчыну і веды пра як бы лад беларусаў яшчэ вот ну 50-е, 60-е, 70-е, нават 80-е, да і далей гады, калі вот сапраўды то бок ты прыязджаеш, ты дакранаешься да гэтай традыцыі, то бок это не то, што нам бабулі говорят, не, вот это людзі, яны на штодзённа жывуць у гэтай традыцыі з гэтымі русалкамі. Я, напрыклад, ніколі не забуду падчас экспедыцыі ну, карацей, зараз намагаюся згадваць. Так, гэта нам хлопец распавядаў, вось, ён этнограф, і на Віцебшчыне, вось, ён хадзіў, збіраў, і ён кажа, што калі там на купальскія традыцыі туды на лета заходзіш, ну, то бок бабулі проста кажуць, ну што, ну, прылязаюць з пруда русалкі, вось, грудзямі, і б'юць хвастом жыта, ну, і б'юць пшеніцу, вось. І яна это распавядае, то вот учора схадзіла свінкам дала, то бок, ну, вот, інтанацыя разгавора аднолькавая, бо для яе гэта рэчаіснасць, і яна гэта, ну, у яе свеце гэта ёсць. І вот і памятаю, што калі так размаўлялі, вот это нейкія такія паганскія ўпляценні, вось, у штодзённым жыцці, да, што там дамавы там тое прыйшоў, там гэта, ну, гэта цалкам норма, і сапраўды ў гэтым наша велізарная ну, унікальнасць, вось, беларусаў захоўвацца вот так вот у сваіх гэтых хатах. Да, так што тут вот это можна за тутэйшасць або хата скрайнасць, да, за якую там і плюс, але ў яе ёсць і плюсы і мінусы. Вось. І адзін з плюсаў, безумоўна, захавання вот гэтай моцнай традыцыйнай культуры у нас. Я думаю, што нашы продкі былі людзьмі вельмі мудрымі, але і адначасова вельмі сціплымі. Яны жылі ў сціплых умовах і нічого не адкідалі, а толькі дадавалі. І вось я думаю, што паганскія язычніцкія традыцыі наслаіліся пазней на хрысціянства наслаілася на іх, і таму у нас, але яны не абмяжоўваліся нічым, яны проста дадавалі і папаўнялі. І вось таму у нас, напэўна, мацней захаваліся гэты этнас і гэтыя традыцыі нашыя, таму што мы проста папаўнялі нашу спадчыну гэтым. Таму Так у нас вось такая мешаніна з Новым годам, з калядамі, Вялікдзень, тут же і гуканне вясны, тут же і стречанне, тут же і грамніцы, і купалі, і тады Івана купала, і все, таму што у нас наслойваюцца хрысціянскія і паганскія святы цэлы час, цэлы календар. Так і ёсць. Пытанняў у нас больш няма, поэтому будем завершацца. Вось. І я хочу сказаць, што сёння з намі былі такія, ну, я б сказала, уже прафесіяналы, вось, у сваёй справе святкавання купалля, і не толькі розных іншых традыцый. Гэта Алена з Нью-Йорка, значыць, больш за 20 гадоў святкуе разнастайныя беларускія традыцыйныя святы. Вось. І Алена з Нью-Йорку і Алена Лявонченка з Торонто, Канады. Сказала, 13 гадоў ці 14, да? 15, колькі? 15 уже, 2009. І, значыцца, я, Надзея Нортан, не так даўно пачала святкаваць, ну, але вот уже 4 гады. Так, з 19-го году. У 19-м годзе мы гуканне вясны правялі. Якраз Валентина Якімовіч да нас прылятала тут, у Каліфорніі, у Сан-Францыска. І я хочу ўсім пажадаць, што мне здаецца, што вот беларусы, яны так вот увесь час шукаюць сваю папараць-кветку, і вот сама гэта наша беларускасць, яна і ёсць гэтая папараць-кветка, бо калі ты яе ўжо знайшоў, то тады тебе сапраўды адкрываецца зусім іншы таямнічы светапогляд беларусаў і беларускага космоса. Поэтому я заклікаю вас шукаць і знаходзіць сваю
папараць кветку. Дзякуй вялікі, што былі з намі. Калі ласка, подписывайтеся на наш канал Аба. Вас чакаюць разнастайныя цікавыя госці, праграмы перадачы. Калі ласка, пішыце ў каментарах, што спадабалася, што бы хацелі пабачыць. Вось, ставце падабайкі, подписывайтеся на канал. І з вами была Аба і праект «Беларуская Амерыка». Вялікі дзякуй. Да пабачэння. Да пабачэння всім. Дякую.